Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які, як звычайна, можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Одноклассники, ВКонтакте, на канале YouTube. На маёй асабістай старонцы таксама ўжо ідзе онлайн-стрым. 21 лютага ў Беларусі адсвяткавалі Дзень роднай мовы. Некаторыя арганізацыі установы пайшлі нават далей і адзначылі, правялі рознымі імпрэзамі цэлы тыдзень роднай мовы. Але ці дастаткова гэтага і што будзе далей, мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі, а гэта кіраўнік арт-сядзібы Алесь Снег і арт-менеджер гэтай арганізацыі Алексей Сапрыкін. Добрый день, хлопцы. Добрый день, Зміцер. З такой апагей гэтага тыдня беларускай мовы, які, ў прынцыпе, ладзіла арт-сядзіба, быў учора у кафе «Грай». Як вы самі ацэньваеце учорашняе мерапрыемства? Ацэньваем імпрэзу даволі паспяхова. Людзей прыйшло дастаткова на нашу імпрэзу. Я наогул лічу, што з кожным годам у нас все лепш і лепш. У нас калісьці была настольная пляцоўка, нейкая, дзе настолкі па-беларуску, кірмаш і музыка. У гэтым годзе мы зайшлі далей. У нас была адмысловая дзіцячая пляцоўка. У нас на сцэне былі не толькі музыкі, паэты і конкурсы. У нас былі яшчэ і гадзіннікавы завод Луж прэзентаваў свае гадзіннікі па-беларуску, што унікальны, калі прадукты прэзентуюцца беларускамоўныя па-беларуску на сцэне вялікай. У нас адмысловая акцыя ад юзары была учора. То бок все было класна, разнастайна для рознай аўдыторыі. Спачатку я бачу, прыходзілі дарослыя людзі, потым далучылася моладзь, людзі прыходзілі, сыходзілі. Гэта быў сапраўдны фестываль, калі людзі прыйшлі адсвяткаваць. Алексей, я ведаю, что зарегистрировались на удел, что сказали, что мы обовязково прыйдем, там 700 человек. И на початку я нават чуў такое выказывание: ай-яй-яй, что ж хлопцы вот не взяли большее помешканне, куды яны вот все гэтыя 700 человек падзенуць тут у кафе «Грай». Все ж таки, вот ці чакалі вы, колькі прыйшло, і ці чакалі вы, что все 700 такие зарегистрировались и дойдуць? Слухайте, эта регистрация такая збольшага зроблена дзеля таго, каб фактычна адзначыць усіх жадаючых, а ўжо колькі з іх дойдзе, гэта пытанне адказнасці саміх людзей, бо можна зарэгістравацца і не прыйсці, таму што бясплатная імпрэза, захачу схожу, захачу не схожу, квіток купляць не трэба і гэтак далей. А ёсць людзі, якія наадварот ці то пакуль што не дужа добра валодаюць там нейкімі камп'ютэрнымі сродкамі і новымі тэхналогіямі, не могуць нейкім чынам зарэгістравацца і там тэлефануюць на мабільныя тэлефоны, добра, што не на дамашнія. Нейкія там пішуць звычайна, там што не могуць зарэгістравацца, але хочуць прыйсці. І вось такі мікс атрымліваецца з людзей, якія прыйшлі не зарэгістраваўшыся, і з тых, хто прыйшоў па рэгістрацыі, і з тых, хто не прыйшоў па рэгістрацыі. Таму недзе яно тое на тое выходзіць, каля 700 чалавек і было, то бок гэта ўжо больш, чым летась. І важна сказаць, што гэта, можа быць, неадначасова былі людзі на пляцоўцы. Яны мяняліся, як казаў Алесь ужо, то бок спачатку там прыйшлі старыя людзі, потым маладзёны. Яны знаходзіліся не толькі ля галоўнай сцэны, яны, так бы мовіць, вандравалі па ўсёй кавярні, па ўсіх нашых розных тэматычных зонах, і таму такая была картинка, что вся кавярня была запомнена. Тым не менш, вот просто тэхнічна мне цікава пытанне вот этой рэгістрацыі. Учора напярэдадні гэтай імпрэзы ў Граі да нас у студыю прыходзілі музыкі папулярнага гурта «Акуте». Адразу тут ішла і трансляцыя па нашых акаунтах, і Роман Жыгараў там у сябе ў інстаграме гэта ўсё посціў, і сказалі: о, сёння «Акуте» выступае ў Мінску, ў Граі, там ему пісалі: класа, мы не ведалі, мы прыйдзем. І ён кажа: позна ўжо, ніхто нікога лішняга ўжо не пусціць, бо ўсе месцы занятыя. А аказалася, што вот шмат хто з людзей, можа быць, зарэгістраваўся, то есть заняў месца,
фактычна, а не прыйшоў. Калі шчыра, многія людзі нам званілі на тэлефоны, я там кладуся спаць звоніць, я іду ў ванну звоніць. І нават наконт акута я чуў шмат выпадкаў, калі людзі тэлефанавалі, казалі, мы хочам паслухаць менавіта акуты. Нават у апошні дзень са мной там скандалы рабілі, каб, ну, калі ласка, пусціць нас, мы хочам. І мы, насамрэч, нікому не адмаўлялі, мы казалі толькі наступныя словы. Калі вы не трапіце, ну, на жаль, але вы ўсё адно прыходзьце, паспрабуйце. І таму мы нікому не адмаўлялі асабіста, каб людзі не змаглі прыйсці. Ну, таму было, я думаю, комфортна. Так, можа, кагосьці гэта адпужала, што рэгістрацыя. Я думаю, што гэта і добра, што наступны год мы адсвяткуем у большым памяшканні і з большым размахам. Я, можна, ремарачку да Алесевых словаў. Мне падаецца, што вось тыя людзі, якія хацелі паслухаць акута, яны мусяць прыйсці ўсё ж такі на іх сольны канцэрт, а на свята роднай мовы трэба прыходзіць менавіта дзеля мовы, а не дзеля канкрэтных гуртоў. За смакам роднай мовы. Конечно. Алексей, як, паколькі вот ты арт-менеджер, я так разумею, што дзесьці вот праграму гэтага мерапрыемства была хутчэй за ўсё на тваёй адказнасці. Як ты яе фармаваў? Слухайте, ну я не могу назвать, что я там один формовал программу. Мы все супольно формуем программу Арт-Сядзібе. Это наша такая фишка, что мы разом працуем над проектом, над імпрэзай. Добра, я тады па-іншаму сфармулюю. Як вы выбіралі, вот сыходзячы з чаго? Вот гэтага паставім, гэта на прасоўванне, на папулярызацыю роднай мовы сыграе лепш і больш будзе, як кажуць, коэфіцыент карыснага дзеяння ад гэтага, а вот гэтага, ну, іншым разам. Ведаеце, хацелася паказаць артыстаў, і не толькі артыстаў, і розныя ініцыятывы, якія, можа быць, зараз працуюць над тым, каб рабіць беларускую мову і ўжытак беларускай мовы шырэйшым. То бок, нават, калі мы кажам пра там праект «Сам Шазам», які збольшага робіцца па-расейску, на яго ходзіць вялікая колькасць людзей у Менску, і нават калі у звычайным там шоу, у звычайным выпуску будзе 2-3 беларускіх песні, гэта можа быць нават большы ўнёсак у папулярызацыю беларушчыны, таму што робіцца на гэтым адмысловы акцэнт, чым там нейкія іншыя ініцыятывы, якія там, ну, дэкларуюць там свой тытульную дзейнасць у беларускую мову. Вось, таму вось хацелася паказаць нешта свежае, нешта класнае, нешта новае, вось, і той жа Юзаріз са сваім новым альбомам, са сваёй умовай, якую ён учора выставіў усім беларусам, ды не толькі. Вось, таму, ну, і акута, як наш такі таксама сяброўскі гурт, і не толькі, хлопцы і лацінкай падпісваюць альбомы і маюць даволі шырокую аўдыторыю, то бок, ну, ўсё неяк так супала, што менавіта гэтыя выступоўцы. Так, і яшчэ б я дадаў, што ў гэтым годзе да нас далучыліся і іншыя арганізатары. Мы не адны ладзілі свята, гэта быў тэлеканал «Беласад», і «Будзьма беларусамі», і «Сайбай» платформа, і Саюз беларускіх пісьменнікаў, і кожны з іх таксама прынес нейкую частку на свята. У нас выступалі паэт ад Саюза беларускіх пісьменнікаў, ад Пэн-цэнтру. У нас быў рэпер Анкс, які выступаў ад Будзьмы, бо ён там працуе пад іншай мянушкай Віталій Рыжкоў, паэт. Ён яшчэ і рэпер, і выступаў ад Будзьмы. У нас былі і конкурсы ад Сайбай, то бок кожны арганізатар нешта прынес, і гэта вельмі важна, дарэчы, што ў гэтым годзе святкавалася свята не проста Арт-Сядзіба як манаполія нейкая, а шмат арганізацый. Хочацца, каб наступны год быў яшчэ больш шырэйшы па арганізацыях. Мы абсалютна адкрыты і вельмі ўдзячны тым, хто да нас далучыўся ў гэтым годзе. Я сёння раніцай прачытаў допіс у Фейсбуку Эдуарда Пальчыса, дзе ён прыгадвае, што яшчэ там 10, нават 5 гадоў таму ён не мог сабе уявіць, і не было такога, каб буйныя нейкія структуры, як той же самы завод гадзіннікавы луч, адмыслова да дня роднай мовы вырабляў нейкую прадукцыю такую сувенірную, не сувенірную, ну, са знакам роднай мовы, каб столькі людзей прыходзіла, каб столькі людзей карысталася, каб той жа Пальчыс аб'явіў дзень роднай мовы ў сябе на старонцы і пісаў толькі па-беларуску. Я да чаго пытаюся, вось ўсё ж такі, як вам падаецца, дзякуючы, вот скажем, тыдню роднай мовы, які ладзіла Арт-Сядзіба сумесна са сваімі партнёрамі, гэта канкрэтнае свята 21 числа,
Наколькі яно, вот, як вы думаете, вот, спрацавала на эту далейшую папулярызацыю і прасоўванне? У гэты час на гэтым тыдні вялікі ажыятаж да мовы і шмат хто пераходзіць там ад журналістаў, канкурэнтаў Еўрарады, як Антон Мартыненка, які проста перайшоў на беларускую мову ў Твітары і піша па-беларуску. Гэта вельмі крута. І Пальчыс, і Марк Фармель, і Луч. Я думаю, што все, што робіцца па-беларуску, на сябе адразу выклікае ўвагу. Многія з гэтых праектаў якасныя, многія не, але так і павінна быць, што многія праекты павінны быць якаснымі, і не павінна быць все па-беларуску, і чалавек мог выбраць для сябе нешта. Але Да, я яшчэ хочу дадаць тут, канешне, тыдзень тыднем, але мне здаецца, што не трэба на гэтым спыняцца і Гэта было маё пытанне наступнае. Ладно, давай. Як я ўжо другі раз на гэтым тыдні у вашай этэры і ўжо Ведаю, што будете пытацца. Вось, і не трэба спыняцца, і варта прасоўваць, і не толькі такім ініцыятывам, як Арт-Сядзіба і іншыя нашы партнеры, вось, які ладзілі з намі свята роднай мовы, але і брэндам, але і СМІ. То бок у апошні час вось там быў 2014-15 год, калі пачалася хваля вышыванак і цікавасці да беларускага, і тады проста кожная тэма амаль што была прысвечана мове, культуры, сімвалям і гэтак далей. Зараз чамусьці гэтаму надаецца менш увагі, у тым ліку у незалежных медыях, і нават там некаторыя не бяруць, там мы ладзім нейкія івенты сацыяльныя, там ці важна, некаторыя СМІ не бяруць, не пішуць пра гэта, окей. Вось, таму я хацеў бы засяродзіць менавіта на гэтым увагу, бо культура ўсё ж такі яна мяняе светапогляд людзей, і праз культуру робяцца змены ў краіне у тым ліку. І калі мы будзем гэта падтрымліваць, калі ўсе будуць гэтым займацца штодня, тады мы зможам пабудаваць вобраз новай Беларусі, у тым ліку праз культуру. Алесь, я вот працягну сваё пытанне про вот вынікі, можа быць. Справа тым, што я выходжу з кафе «Грай», з гэтага мерапрыемства, дзе ўсё там па-беларуску, дзе вот дзень роднай мовы, гаворыць там пра розныя арганізацыі, там МЗС нават ладзіць нейкія такі, назовем это, івент, ці што, калі там амбасадары ў розных краінах са сваімі любімымі беларускімі словамі і гэтак далей. Выходзіш на вуліцу, і ўсё па-руску, вот чуеш вакол людзі. Вот, то есть, наколькі ўсё ж такі атрымліваецца у арганізацыі кшталту вашых партнёраў, наколькі шырока атрымліваецца вот гэтую ідэю у беларускія масы прасунуць? Я думаю, гэта робіцца пакрокава. Вось як Алексей сказаў, калі нас будзе падтрымліваць СМІ часцей, незалежная, дзяржаўная, гэта яшчэ будзе шыре заходзіцца. Але ўсё робіцца пакрокава. Калі Арт-Сядзіба знаходзілася на Машэрава, мы хадзілі на абед у сталоўку побач з намі, то все супрацоўніцы гэтай сталоўцы размаўлялі па-беларуску з намі. Нас чакалі. І вот калі мы з'ехалі, я думаю, нас сумуюць. Нядаўна пасля... прыйшлі хлопцы хоць пагаварыць ёсць з кім на роднай мове. Так, калі мы зараз нядаўна, вось вчора пасля свята пайшлі ў кавярню, дзяўчына нас запытала, ці заўжды мы размаўляем па-беларуску, ці толькі ў гэтае свята. Мы сказалі, што мы заўжды, а сёння нават па-максімальнаму размаўляем па-беларуску. І яна перайшла на беларускую мову і выключна нас абслугоўвала па-беларуску і без памылак, з усмешкай, вельмі класна. Я думаю, што калі мы будзем размаўляць беларускай мовай і несці гэта ў свет, я наогул лічу, што кожны чалавек, які размаўляе па-беларуску, ён такі своеасаблівы месія. І мы гэтую місію несем у свет і вакол робім свет лепшым і свет беларускім. Вот два місіі паміж двумя місіямі. Тут три місіі. Два, все ж таки. Два. Якія місіі? Так, місія, святый Алексій. Скажи мне, хай ласка, вот все ж таки мы зараз кажам про тое, што учорашнюю імпрэзу разам ладзілі колькі там розных арганізацый. Наколькі ўсё ж такі
дастаткова вот грамадскіх, ці ёсць шмат грамадскіх арганізацый, ініцыятыў, асобных там нейкіх актывістаў, якія займаюцца справай прасоўвання? Я думаю, іх хапае. Ну, нават вось сёння я веду, Алесь ідзе выступаць на дзень роднай мовы, які ладзяць студэнты нейкія, так? То бок, калі ласка, можна займацца беларускай мовай як беларускай мовай, а можна займацца любой дзейнасцю, мне здаецца, і рабіць гэта па-беларуску. І гэта таксама будзе ў нейкай ступені прасоўвання мовы, і можа быць гэта нават будзе у нейкай ступені лепшым і будзе нейкі мець большы вынік для грамадства, таму што як я ўжо казаў там папярэднім эфіры, што трэба пашыраць увогуле ўсе ўжыткі і сферы ўжытку беларускай мовы. Трэба яе, ну, маргіналізаваць у нейкай ступені, каб гопнік размаўляў па-беларуску, каб прастытуткі размаўлялі па-беларуску. Ну, ты зараз дагаворышся да таго, каб прэзідэнт гаварыў па-беларуску. Ён умее, вы думаеце, ён не умее? Ён умее. Вось, але не трэба, мне таксама здаецца, гэта рабіць гвалтам, і трэба гэта рабіць ну, натуральным чынам, і таму што чалавек, беларус, не загаворыць па-беларуску, пакуль яму гэта не будзе патрэбна, пакуль ён без гэтага не зможа пражыць. Гэта першае, мне здаецца, што мы павінны ўсе ўсвядоміць, і без гэтага не будзе беларуская мова мовай мажорнай, мовай большасці. Так, калі бы ва ўсіх кавярнях Беларусі рэстаранах было выкарыстана слова вендліна, кожны бы павінен быў ведаць, што гэта такое. Калі бы у кожным кавярні было слова ні чая, гарбата, ні кофе, а кава, людзі павінны былі проста ведаць гэтае слова. Вось. Ну так, а то гісторыі чытаеш, там, калі там у правадніцы ў цягніку просяць гарбаты, а прыносяць каву, і кажуць, гарбаты ў нас няма, а чай? А чай ёсць і чорны, і зялёны. Алесь, як ты лічыш, што ўсё ж такі трэба зрабіць, каб дзень роднай мовы ў Беларусі быў не дзень і не тыдзень, а 365 гадоў на тыдню, каб вот прадпрыемствы, якія мы зараз узгадывалі, там той же самы гадзіннікавы завод, там Маркфармель, там іншыя прадпрыемствы, якія да дня роднай мовы выпусцілі нейкую прадукцыю там і нешта там зрабілі ў сябе там на сайтах па-беларуску, каб яны штодня гэта рабілі цягам года. Я думаю, трэба паказаць пазітыўны прыклад паспяховых праектаў. Вось як учора Маркфармель прэзентавалі свою прадукцыю да беларускай мовы да дня, і ўвечары Юрый Дудь зрабіў пост пра гэта, але я паглядзеў каментары, яны ўсе беларускамоўныя, усе падзякі. Я бачу там людзей, якія размаўляюць у жыцці па-руску, але яны прыйшлі да расійскамоўнага блогера і дзякавалі яму за тое, што да, у нас ёсць правда беларуская мова. Так, вось яна, але гэтыя паспяховыя праекты павінны быць прыкладам для многіх. Павінен быць прыкладам бізнес беларускамоўны. Канцэрты такія, як дзень роднай мовы, як крутыя беларускія альбомы па-беларуску. Калі будуць прыклады, тады ўсё будзе паступова, пакрысе змяняцца і ў грамадстве. Алексей, твоё меркаванне? Маё меркаванне... Вот скажи мне, як чалавек у шапцы з ЛСП, все ж таки, што трэба зрабіць, каб гэта было цэлы год, а не адзін дзень ці тыдзень? Трэба кожнаму пачынаць сябе, мне здаецца. Мне здаецца, што людзі, тым ліку такія, якія займаюцца вызначэннем лёсаў там арганізацыяў, ці там прадпрыемстваў, ці структураў, міністэрыяў, ці іншае нешта, павінны сваім прыкладам даць, сказаць, вось, глядзіце, што гэта я размаўляю па-беларуску, я умею размаўляць па-беларуску.
Ён можа это рабіць там 20% часу, 30, 40, 50, неважна. Варта пачаць, бо гэта працэс не аднаго дню, гэта працэс даволі такі доўгі. Але трэба гэта усвядоміць, што мы беларусы, што ў нас ёсць свая мова, як у тых жа немцаў, як у тых жа ангельцаў, французаў, расейцаў, палякаў, літувісаў і гэтак далей. Таму варта нам, па-першае, пазбавіцца ад такого стэрэатыпнага меркавання, што мы там рускія са знакам якасці ці іншыя, а мы беларусы, і мы будзем жыць спакойна ў сваёй краіне, не прэтэндуючы на звыш нейкія там імперскія там замашкі і проста размаўляць на сваёй мове. Дальше вот мне вот падабаецца такое, што вот мы павінны кожны сам за сябе как бы там прыняць сваё рашэнне. Мяне ўчора дастаткова так здзівіў, хаця яго меркаванне таксама можа быць праўда ў ім, Олег Трусаў, ганаровы старшыня таварыства беларускай мовы, калі вот я чакаў ад яго, задаўшы пытанне, вот што трэба зрабіць, я чакаў, што ён скажа, што трэба, каб вот з самага пачатку дзіцячыя садкі былі па-беларуску, школы былі ўсе беларускамоўныя, ВНУ далей там беларускамоўныя. А ён сказаў: не, трэба, каб мы абралі нарэшце беларускамоўнага прэзідэнта. Калі загаворыць прэзідэнт па-беларуску, праз некалькі месяцаў загаворыць урад па-беларуску, праз паўгода загаворыць усе чыноўнікі па-беларуску, а пасля чыноўнікаў цягам там года-двух загавораць і ўсе беларусы. Так вот, як ўсё ж такі? У нашай сітуацыі менавіта так. Можа, ў нейкай там іншай краіне, калі прэзідэнт размаўляе на адной мове, народ можа на іншай, то у нас у Беларусі, калі прэзідэнт пачне размаўляць па-беларуску, то і народ паступова, і перш за ўсё чыноўнікі, потым і далей будуць размаўляць па-беларуску. Мне здаецца, наадварот, трэба пазбаўляцца ад гэтага мыслення, таму што мы, прабачце, не зможам ніколі, пакуль мы з сябе не пачнем, пакуль кожны, вось, і это як вірус беларушчыны, ён, вось, мы пачнем размаўляць, сфармуем вакол сябе асяродак, вакол гэтага асяродка сфармуецца яшчэ адзін, і так далей ён, гэты вірус, так распаўсюдзіцца на тэрэн усёй Беларусі, і без вось гэтай нацыянальнага віруса, нацыянальнай зерня мы не зможам потым пабудаваць ліберальнае грамадства ў нашай краіне. Вось гэтым прыклад. Ну, як казаў, дарэчы, это казаў Васіль Быкаў. Такім чынам, ўсё ж такі, хай будзе два варыянты. І такі вось гарызантальны, як кажа Алексей, і такі вот вертыкальны, як кажуць Трусаў, са снегам. У сённяшняй сітуацыі, наколькі вот тое, пра што мы кажам, беларусізаваць Беларусь, здольныя грамадскія ініцыятывы, актывісты, усе тыя, хто гэтым і займаецца сёння? Я думаю, што здольныя ўсё ў нашых руках, галоўна не адыходзіць ад гэтага, ісці толькі наперад і паказваць, што мы робім якасна, што мы робім прыгожа і што мы робім важную справу. І гэта павінны падтрымліваць усе. Учора моя мама мне пазваніла, сказала: я цябе бачыла. Я кажу: дзе ты мяне бачыла? Она казала: я вось ведала, што свят роднай мовы. Я загугліла Белсад, поглядела прямую трансляцию, весь от початку до конца глядела ваше свято с Бобруйску. Я поглядела, что там Алексей Сапрыкин, твой коллега, значит, 10 повинен быть ты. Я наглядела от початку до конца. И таких людей, которые не пришли на свято, але могли поглядеть с любой кропки там от свету, по-беларуску, свята, гэта дзякуючы СМІ. І так павінен быць кожны ў сваёй сферы. Сферы бізнеса добра, павінна быць па-беларуску, несіце сваю місію туды. Сферы СМІ праз сродкі масавай інфармацыі. Такім чынам гэта ўсё будзе выпраўляцца. Мне яшчэ такі цікавы момант такі цікавіць. От мы ведаем две арганізацыі, структуры, якія вот канкрэтна на глебе беларушчыны займаюцца прасоўваннем, папулярызацыяй і гэтак далей. Арт-сядзіба, Сымбаль-бай. Пра астатнія недзе там чуў, недзе не чуў, а некаторых увогуле і не чуў. Здаецца, вот я як журналіст увогуле павінен как бы ведаць усіх і не ведаю.
Чаму так? Вот чаму вот двух ведаем, астатніх не? Ну, я думаю, што ёсць хвалі. І калісьці была хваля таварыства беларускай мовы, то зараз хваля арцідзібы. Калісьці там можа гэта зменіцца. Насамрэч шмат арганізацый, просто мы не адыходзім. Вось тое, пра што я казаў. Ёсць арганізацыі, якія не прынцыповыя ў гэтым пытанні, а мы занадта прынцыповыя. У нас нават валанцёры беларускамоўныя, нават яны прынцыпова беларускамоўныя ў універсітэтах, у школах размаўляюць па-беларуску. Наконт гэтых двух арганізацый мы таксама бы хацелі патлумачыць, што арцідзіба ўзнікла 7 гадоў таму, і з арцідзібы шмат хто выйшаў, шмат хто пайшоў працаваць на тузін гітоў, на хоў птушак бацькаўшчыны. З арцідзібы выйшла Сымбальбай, з арцідзібы выйшла крама Гарэзабай. Наконт Сымбальбай, вось дзве гэты структуры, мы сябры, мы калегі, але вось хочам вось у СМІ заявіць, што мы розныя арганізацыі. Мы часам хвалюемся і нервуемся, калі нас блытаюць. Што Сымбальбай, гэта, можна сказаць, дзіця і выхаванец арцідзібы. Але мы ніколі не прадавалі цішотак. І рэальна, арцідзіба ніводную цішотку за 7 гадоў не прадала. І калі зараз, калі мы ўжо нават знаходзімся ў іншых месцах, да нас падыходзяць людзі і кажуць, а дзе вы вось на дні роднай мовы выставілі свае цішоткі? А нідзе. Таму што мы іх не прадаем, мы ладзім гэтае свята. А нашы калегі, сябры прадаюць цішоткі. І яшчэ такі момант скажу, проста каб падзяліць нас у добрым сэнсе, хоць мы і сябры, 10 імпрэзаў, калі лічыць, то 9 з іх робім мы асобна, а адну мы робім ужо з Сымбальбаем, з Павлам Белавусам, абмярковым, маштабную імпрэзу, але 9 мы робім самі або з нейкімі калегамі іншымі, і гэта вельмі важна, каб людзі нас не блыталі, бо арцідзіба гэта культура. Гэта Сапрыкін Алексей, гэта Алесь Снег, гэта Бася Пучынская, гэта Уладзь Лепяшынскі, вось такая невялічкая каманда, 4 чалавекі. Плюс валантэры. Плюс валантэры, так. У нас ёсць яшчэ асобны сектар вандроўкі наогул. А Сымбальбай гэта Павел Белавус, гэта яго каманда, гэта Ганна Клокава, гэта Мікіта Броўка, гэта іншыя. Вось гэта ўсё варта нам для СМІ данесці і падзяліць, каб людзі разумелі гэта. У мяне такое ўражанне, што вот, можа быць, тое, што вас асацыююць вот як адну каманду, там, ці там, можа быць, ввогуле як адну установу нейкую, то гэта вам перашкаджае ў вашай працы? У нечым так. У нечым так, ведаеце, это як бацькі, дзеці паехалі жыць асобна, але ты іх сустракаеш на вуліцы і пытаеш, як там мама. Хоць ты з ёй не размаўляў потым 2 месяцы, умоўна кажучы. Але я не выключаю той магчымасці, калі, напрыклад, настане той час, калі мы будзем супольна зноў працаваць. То бок мы працуем зараз асобна, мы нават можам не ведаць, што ў каго адбываецца, ну і хутчэй за ўсё так і атрымліваецца. Сустракаемся на нейкіх там імпрэзах, бывае, і то зрэдку, зрэдчас. Вось. Але не выключаю таго моманту, калі мы зможам аб'яднацца зноў нейкую вялікую карпарацыю, нейкую вялікую арт-прастору, хаб, дзе будзе месца для Сымбальбая як крамы, дзе будзе месца для арт-сядзібы як культурніцкай пляцоўкі, там для нейкай, можа быць, бара, там галерэі, тэатральнай пляцоўкі і так далей. Ну і на завяршэнне нашага эфіра не магу ж, прабачце, не спытацца, калі ўжо загаварылі пра супольныя праекты, набліжаецца дата, якую плануюць і, в прынцыпе, рыхтуюць супольна шмат розных арганізацый. Гэта 25 сакавіка, Дзень волі, заяўка на правядзенне Дня волі, пададзеная месцам абраны стадыён «Дынама». Што чуваць? Чуваць нічога пакуль, ўжо прайшло больш за месяц. Мы спадзяёмся, што вось хутка нейкія нам будуць намёкі на месцы, які мы можам, дзе мы можам арганізаваць свята, бо без свята у Беларусі немагчыма. 25 сакавіка заўжды святкавалася і мусіць святкавацца і ў гэтым годзе. Які фармат, як будзе, я думаю, што будзе вырашацца вось у самы бліжэйшы час. У тым годзе у нас было 3 тыдні, паглядзім, што будзе ў гэтым. Такім чынам, у падвешаным стане. Падвешаным, але мы пазітыўныя, мусім святкаваць. Але падрыхтоўка ідзе, і грошы збіраюцца. Так, усё добра, галоўна дачакацца адказу. Добра, дзякуй вялікі. Я спадзяюся, што
наш эфир, наша размова паштурхне людзей, якія далучыліся да дня ці да тыдня роднай мовы, не спыняцца. Вот сёння дзень закончыцца, типа вот і скончылася свята. Скончылася шоу. Да, скончылася шоу, але шоу мусіць працягвацца. Выбачайце за такое, можа быть, не вельмі добрае, зручнае параўнанне, тым не менш, што беларуская мова павінна жыць і будзе жыць з вашай дапамогай. Алексей Сапрыкін, Алесь Снег, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамова. Слухайце і глядзіце, у нас сёння вельмі шмат вельмі цікавых эфіраў. На пачатку кожнай гадзіны у 2, у 3, у 4 і нават о 17 гадзіне будзе яшчэ эфір. Глядзіце нас.